Вірпай прадстаўляе цыкл лекцый «Славянскія мовы». Любоў Падпорінава. Лемкаўская мова. Фільм Паўла Паўлікоўскага «Халодная вайна», які за апошнія некалькі месяцаў здабыў неверагодную колькасць узнагарод на рознага кшталту фестывалях і быў намінаваны на Оскар. Для гледачоў у Польшчы, ва ўкраіне, у Славакіі мае яшчэ адзін элемент, яшчэ адзін код, які не так лёгка расчытаць, калі мы не ведаем, хто такія русіны, хто такія лемкі і як складаўся іх лёс. Справа ў тым, што там на самым пачатку фільму, калі галоўны герой ездзіць па на той момант яшчэ невядомай гледачу вясковай тэрыторыі і збірае фальклор, у пэўны момант у яго кіроўца пытаецца, а на якой гэта мове спяваюць гэтыя бабулі, ему адказваюць па-лемкаўску. Шкада, гэта не наша. І самы фінал гэтага фільму таксама адбываецца ў зруйнаванай царкве, нетыповай для асноўнай тэрыторыі Польшчы архітэктуры. І гэта рэальная царква, которая знаходзіцца ў вёсцы Князі у Тамашоўскім павеце Люблінскага ваеводства на самай мяжы з Украінай. Што ж гэта за такая царква, чаму менавіта яна была зруйнаваная і знаходзіцца ў такім стане да сённяшняга дня, і што гэта за лемкі, і чаму герой, который кажа, шкада, што гэта не наша, гэта герой далёка не станоўчы у гэтым фільме і вельмі слізкі. Спачатку я буду казаць пра русінскую мову і потым вярнуся да лінгвоніма лемкаўская мова. І лінгвонімаў у гэтай мовы значна больш саміх такіх назваў, которые ўжываюцца альбо дзесьці ў адміністрацыі, альбо ўжываюцца непасрэдна навукоўцамі. Такіх назваў каля 50, і калі пералічаць, дзе гэтыя назвы былі створаны і дзе яны ўжываюцца ў залежнасці ад абставінаў, гэта ў першую чаргу саманазвы, которые ўжываюць самі русіны. Гэта рускі язык, руска бешада, бачваньска-рускі язык, руска бесіда, руснацкі язык. Гэта украінскія назвы, бачваньску-срімска мікромова, паноньска мікромова, рускі язык, лемківска мова. Гэта славацкая назва русінчына, гэта венгерскія назвы, панон русін нелф, напрыклад, і шэраг іншых. Гэта шэраг польскіх назваў, дзесьці гэта будзе янзык русінскі, янзык вемковскі, вемковска-русінскі, карпато-русінскі, бачваньско-руснацкі. Ёсць назвы, которые ўжываюцца ў Сербіі, панонско-русінскі язык, русінскі язык. У харвацкай, напрыклад, гэта будзе істочна-русінскі язык. У рускай мове, у рускай тэрміналогіі таксама функцыянуюць назвы южна-русінскі язык, воеводзінска-русінскі язык, русінскія языкі, югаслава-русінскі язык. Пра што сведчыць такая колькасць назваў і іх разнастайнасць? У першую чаргу, як можна было пачуць па прыметніках, которые ўжываюцца ў гэтых назвах, гэта сведчыць пра тое, што мова функцыянуе на вельмі розных тэрыторыях. У прыватнасці, такія назвы, як, напрыклад, бачваньска-срымская мікрамова, альбо ваяводзінска-русінская мова, альбо панонска-русінская мова і гэтак далей, яны актуальны для такога рэалу, як тэрыторыя Сербіі, а канкрэтна аўтаномнага краю Ваяводзіны, мясцовасцяў Бачка і Срэм, которые знаходзяцца ў Сербіі, на ўсходзе Харватыі, гэта Славонія, на ўсходзе і на поўначы Венгрыі, у Славакіі, а таксама на такой тэрыторыі, которая гістарычна яшчэ выводзіць сваю назву ад рымскай правінцыі у Паноніі. Для нас у дадзеным выпадку тэрыторыі гэта заходняя Венгрыя, паўднёва-заходняя Славакія, паўночная Харвата і паўночна-ўсходняя Сербія. Туды яшчэ ўваходзілі, канешне, часткова сённяшняя Боснія і Герцагавіна, Славенія, Аўстрыя, але там русінскай мовы не назіраецца. Адразу варта сказаць, што русінская мова, якая залічаецца да ўсходнеславянскіх, апынулася на гэтых тэрыторыях не самым натуральным чынам. Гэта не мова карэннага насельніцтва гэтых тэрыторый, яна была туды перанесеная ў сувязі з масавымі пераездамі саміх русінаў прыкладна ў 18 стагоддзі. У 40-е гады 18 стагоддзя, калі вось якраз такі тэрыторыя, на якой русіны гістарычна пражывалі, то бок вось пералічаны мной тэрыторыі, на тэрыторыі сённяшняй Венгрыі, Славакіі, часткова таксама Украіны. Калі гэтыя землі апынаюцца пад Аўстра-Венгрыяй, проста распачынаецца палітыка каланізацыі Балканаў і дастаткова вялікая колькасць этнічных славакаў, немцаў, часткова украінцаў апынаецца на Балканах, і там яны і застаюцца. Русіны, которые уваходзілі ў склад гэтых эмігрантаў, яны першапачаткова займаюць на той момант амаль пустую мясцовасць, которая называецца Рускі Кэрэстур, і сёння гэта адзін з цэнтраў русінаў у Сербіі, таксама як і такія гарады, як Новы Сад, Куцура і некаторыя іншыя. Русіны там апынаюцца як грэка-каталікі і, безумоўна, разам з непасрэдна выканаўцамі пэўных прафесій, рамеснікаў, туды прыязджае духавенства і падтрымлівае
утрымлівае духоўнае, культурнае, адукацыйнае жыццё сярод русінаў, і з тых часоў яны там існуюць. Таксама русінскую мову можна пачуць на славацкіх землях. Гэта ўсход Славакіі, ваколіцы горада Прашаў альбо Прашаўшчына. Гэта Закарпатская вобласць сённяшняй Украіны. Таксама гэта тэрыторыі Польшчы. Гістарычна гэта былі тэрыторыі Бясчадаў і Бескідаў, сённяшняга Падкарпатскага воеводства і часткова Малапольскага воеводства, у прыватнасці вёскі Горліце. І вось усе гэтыя тэрыторыі, пра якія я сказала, так ці інакш маюць сваё адлюстраванне ў назвах русінскай мовы. Югаслава-русінская мова непасрэдна адносіць нас на Балканы. Язык вемковско-горліцкі, польскі тэрмін, якраз такі арыентуе нас на вёску Горліце у Малапольскім воеводстве. Панона-русінская мова у шмат якіх варыянтах гэта адносіць нас да тэрыторыі Паноніі. То бок, па сутнасці, русіны вельмі і вельмі шмат дзе жывуць, і у той ці іншай ступені русінская мова там функцыянуе. Я ўзгадывала, што русіны таксама жывуць у Славакіі, гэта Прашаўшчына, і непасрэдна з гэтым можна звязаць прысутнасць русінаў у ЗША і Канадзе, а менавіта з усходняй Славакіі паходзяць бацькі вядомага на ўсім свеце мастака Энді Уорхола, который насамрэч, як вядома, называўся Андрій Варгола. Бацькі якраз такі на пачатку 20-го стагоддзя, тата ў 1914, мама ў 1921 эмігравалі ў Амерыку, і з тых часоў там засталіся. Яны самі паходзяць з паўночна-ўсходняй Славакіі, з вёскі Мікова. І зараз, калі уязджаюць у гэтую вёску, напрыклад, турысты, то бачыць там побач з назвай вёскі такую шыльду з надпісам «Вас вітае радзіма Энді Уорхола». Такім чынам можна згрупаваць усе тэрыторыі, на якіх так ці інакш функцыянуе русінская мова, вакол трох галоўных ключавых сэрцавых тэрыторый. Гэта ў першую чаргу Панонія былая, гэта тэрыторыя часткова Сербіі, Харватыі, Венгрыі. Гэта таксама ЗША і Канада, у якую лемкі эмігравалі пераважна ў другой палове 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. І гэта Лемковіна. Гэта тэрыторыя, якая належыць, гістарычна-этнічная тэрыторыя, которая адначасова зараз належыць адміністрацыйна Славакіі, Украіне і Польшчы. І вось тут ужо з'яўляецца, відаць, гэтая назва Лемковіна, і з'яўляецца тут лінгвонім лемкаўская мова. Гэта афіцыйная адміністрацыйная назва мовы, якая ўжываецца на сённяшні дзень у Польшчы. Паходзіць яна ад этнонімаў, ад назвы народнасці Лемко, у якога вельмі цікавая сама па сабе гісторыя. Лічыцца, што гэты этнонім узнікае ад русінскага слова «лем», который абазначае толькі. У славацкай мове гэта лен і ен, у польскай мове гэта старое слово ено з тым жа самым значэннем толькі. Па сутнасці, лемкаў гэта была мянушка, гэта прыкладна як назваць пэўную народнасць толькамі. Іншыя русіны, не лемкі, которые пажываюць за межамі вось гэтай самай лемковіны, яны ўжываюць слоў тілько, хіба і лыж. І менавіта ім прыпісваецца ўжыванне гэтага этноніму лемко, які потым так быў пашыраны, пачынаючы прыкладна з сярэдзіны 19-го стагоддзя. Гэта дастаткова цікавая назва і цікавы яе лёс, таму што ад мянушкі яна пераўтварылася ў афіцыйны этнонім і, па вялікім рахунку, у назву, якая на сённяшні дзень прагаворваецца з гордасцю і з'яўляецца пэўнай дэкларацыяй. Падобным чынам з'явілася назва суседзяў лемкаў бойкаў, таму што суседнія жыхары называлі іх боямі, і боі гэта былі пераважна цёмныя, неадукаваныя, адсталыя людзі. Зараз гэта гордая сама назва. І падобную гісторыю мела таксама назва гуцулы, якая, як лічыцца, паводле некаторых версій, выводзіцца ад румынскага слова «гоц» і суфікса «ул». І вось гэты «гоцул» абазначаў нішто іншае, як рабаўнік. А на сённяшні дзень спосаб падкрэсліць сваю адметнасць. Па-другое, калі мы кажам пра велізарную колькасць назваў русінскай мовы, пра што гэта сведчыць? Гэта сведчыць пра вельмі сур'ёзныя перашкоды, вельмі сур'ёзныя праблемы з вызначэннем самога статусу мовы. Я ўжываю тэрмін русінская мова, і гэта далёка не адзінае акрэсленне, якое ёй даюць. Які у нас, уласна кажучы, ёсць варыянты? Варыянтаў існуе як мінімум 4. Першы варыянт гэта калі русінская лічыцца самастойнай, асобнай, паўнавартаснай мовай. Так лічаць непасрэдна самі русіны. Другая сітуацыя гэта калі мове надаецца статус мовы этнічнай меншасці. І такая сітуацыя назіраецца, напрыклад, у Сербіі і Харватыі. Адразу скажу, што у Сербіі і Харватыі сітуацыя са статусам русінскай мовы самая спрыяльная і самая унармаваная і самая спакойная і самая стабільная. 1923 года русінская мова ў Сербіі і Харватыі кадыфікаваная, і гэтым стандартам карыстаюцца там абсалютна ўсе. Гэта адна з 4 рэгіянальных моў побач з венгерскай, славацкай і
непасрэдна побач, канешне, з дзяржаўнай сербскай мовы, і, напрыклад, на адміністрацыі горада Новы Сад можна пабачыць шыльду з 4 надпісамі пра тое, што гэта адміністрацыя горада Новы Сад, якія выкананыя будуць, па-першае, па-сербску, потым па-венгерску, потым па-славацку і яшчэ па-русінску. Гэта прыводзіць да таго, што, безумоўна, перапіска і, ў прынцыпе, камунікацыя ў адміністрацыі павінна адбывацца на той мове, на якой звяртаецца грамадзянін Сербіі, который пражывае ў гэтым раёне. Гэта, безумоўна, двухмоўныя таблічкі на вуліцах пры ўездзе ў розныя населеныя пункты. Гэта, безумоўна, адукацыя па-русінску. Гэта існаванне русінскамоўнага радыё, газет і гэтак далей. У Венгрыі сітуацыя, хаця русіны прызнаныя там этнічнай меншасцю, не вылучаецца нейкай асаблівай актыўнасцю. Па сутнасці, яна проста існуе так, наколькі ёй дазваляюць існаваць самі носьбіты мовы. У Славакіі з 1995 года існуе стандарт русінскай мовы, і якім усе карыстаюцца. Навучанне па-русінску у школах таксама, безумоўна, ёсць свая прэса, і там сітуацыя таксама дастаткова стабільная. І зноўку, набліжаючыся да Польшчы і набліжаючыся да назвы лемкаўская мова, таму што яна, як я ўжо казала, ужываецца ў адміністрацыі у Польшчы, з 6 студзеня 2005 года паводле закону аб нацыянальных і этнічных меншасцях, а таксама аб рэгіянальнай мове, лемкі лічацца этнічнай меншасцю, а іх мова, адпаведна, мовай этнічнай меншасці. Што маецца на ўвазе? Гэта безумоўнае права на тое, каб мець свае сродкі масавай інфармацыі, каб мець доступ да навучання на мове этнічнай меншасці. З пэўнага моманту у Польшчы можна здаваць выпускныя іспыты ў школе, адным з якіх будзе іспыт па лемкаўскай мове. Гэта, безумоўна, выкарыстанне, і прычым вельмі актыўнае выкарыстанне лемкаўскай мовы ў грэка-каталіцкай царкве, наколькі яна прадстаўленая ў Польшчы. І нават ужо на працягу дастаткова доўгага часу, а менавіта з 2000-2001 навучальнага году, гэта магчымасць вывучаць лемкаўскую мову у вышэйшых навучальных установах, канкрэтна ў адной вышэйшай навучальнай установе. Гэта педагагічны універсітэт у Кракаве, які мае спецыялізацыю руская філалогія, і дадатковая там ёсць спецыяльнасць русінска-лемкаўская мова і філалогія. Там вядуцца сур'ёзныя даследаванні лемкаўскай літаратуры і ажыццяўляюцца розныя даследчыя праекты, пра якія я скажу пазней. Варта таксама сказаць, чаму лемкі маюць у Польшчы статус этнічнай меншасці, якія павінны быць для гэтага крытэры. Каб лепей зразумець усю сітуацыю і з мовай, і з самімі яе носьбітамі, варта да гэтых крытэрыяў звярнуцца. Па-першае, безумоўна, для таго, каб быць этнічнай меншасцю, колькасна прадстаўнікоў гэтай супольнасці павінна быць значна менш, чым асноўнага этнічнага масіву ў Польшчы. І на сённяшні дзень, паводле перапісу 2011 года ў Польшчы, лемкамі сябе называюць 10 531 асоба. Па-другое, мова этнічнай меншасці, культура і літаратура і духоўнае жыццё павінны істотна адрознівацца ад асноўнага дамінуючага ў Польшчы, што, безумоўна, таксама адпавядае рэчаіснасці, пачынаючы хаця б з таго, што лемкі карыстаюцца кірыліцай на фоне лацінкі, якую шырока выкарыстоўваюць у Польшчы не толькі тыя, хто залічаюць сябе да палякаў, але таксама, як вядома, і кашубы, і мазуры, і селесцы. Па-трэцяе, гэта, канешне, самі памкненні прадстаўнікоў гэтай супольнасці да таго, каб вылучацца і захоўваць сваю адметнасць. Яшчэ адным крытэрыем з'яўляецца тое, што продкі прадстаўнікоў этнічнай меншасці павінны пражываць на тэрыторыі гэтай краіны не менш за 100 год, што ў выпадку з лемкамі абсалютна правамоцна, толькі што яшчэ 100 год таму іх продкі пражывалі вось якраз такі на той самай тэрыторыі Бясчадаў і Бескідаў у Польшчы, на Карпатах, а зараз гэта, як я растлумачу пазней, сунулася вельмі значна на захад, на паўднёвы захад Польшчы, у Сілезію. І яшчэ адна вельмі важная рыса і вельмі важны крытэр для таго, каб назвацца этнічнай меншасцю паводле закону, гэта дэклараванне сябе як неналежных да таго народу, з якога нібыта генетычна яны выводзяцца і які мае сваю дзяржаву. А канкрэтна, лемкі сябе украінцамі катэгарычна не лічаць, і таму украінцы ў Польшчы маюць статус нацыянальнай меншасці, лемкі гэта этнічная меншасць. І вось, набліжаючыся да гэтага украіна-польска-лемкаўскага пытання. Чаму пра гэта зараз ідзе гаворка, чаму іх узгадваюць у законе аб нацыянальных і этнічных меншасцях? На сённяшні дзень невялікая колькасць, як я ўжо сказала, трошкі больш за 10 000 чалавек
лемкаў мае вельмі спецыфічны крытэр, паводле якога яны сябе атаясамляюць. І давайте яшчэ трошки вернемся да таго, як лемкі апынуліся ў польскай Сілезіі і як дайшло да гэтага вызначэння статусу. Справа ў тым, што у самім па сабе каралеўстве польскім гэтыя тэрыторыі былі прыкладна з 14 стагоддзя. Тэрыторыя, якую я называла, вось Бескіды, Бесчады, Карпаты і сённяшняя частка Закарпатскай вобласці на Украіне, гэтыя тэрыторыі ў польскае каралеўства уваходзілі ўжо з 14 стагоддзя. Дагэтуль яны належалі Кіеўскай Русі, Галіцкаму, Галіцка-Валынскаму княству. У 14 стагоддзі яны трапляюць у склад польскага каралеўства. Да гэтага часу яны былі амаль не заселеныя. Прыкладна у першай палове 15 стагоддзя пачынаецца засяленне гэтых тэрыторый, змешваецца неверагодная колькасць этнасаў, там ёсць румынскія карані, там ёсць усходнеславянскія карані, усходнеславянскія там пераважаюць. У канцы 18 стагоддзя, ужо пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай, гэтыя землі апынаюцца ў складзе Аўстра-Венгрыі і да самага 1918 году яны там знаходзяцца. У 18 годзе гэта становіцца часткай Польшчы. І гэтая тэрыторыя памежная на сённяшні дзень паміж Польшчай і Украінай падчас Другой сусветнай вайны становіцца адной з самых крывавых і самых спустошаных. Справа ў тым, што акрамя таго, што туды прынесла нямецкая акупацыя, вельмі актыўныя дзеянні вяліся як з боку украінскай паўстанцкай арміі, так і з боку польскага войска ўжо падчас вызвалення ў 43, 44 і 45 годах. Сумна вядомая на ўсім свеце валынская разня, гэта якраз такі адна з праяваў гэтага супрацьстаяння, што лічыцца на сённяшні дзень асноўнай прычынай яшчэ большай трагедыі, якая адбылася пасля 1945 года, а менавіта. У 1945 годзе насельнікі гэтай тэрыторыі, па сутнасці Закарпацця, гвалтам былі пераселеныя ў глыб Украіны на украінскія стэпы, а ў 1947 годзе наступае яшчэ адзін этап, і гэта масавае гвалтоўнае перасяленне насельнікаў гэтых тэрыторый у глыб Польшчы. Прычым у глыб я маю на ўвазе і Великапольшчу, то бок гэта ваколіцы Познані, і Вармінска-Мазурскае на сённяшні дзень ваяводства, гэта ваколіцы Ольштына, і польскае Памор'е, і асабліва масава польская Сілезія, гэта тэрыторыі Уроцлава, Ніжнесілезскага ваяводства, Катавіц. Лічыцца, што гэта было мерай, якая прымалася для таго, каб па сутнасці ажыццявіць на гэтых тэрыторыях этнічную чыстку і пазбавіць украінскую паўстанцкую армію, которая пасля 45 года таксама працягвала актыўныя дзеянні, усялякай дапамогі, магчымасці схавацца і магчымасці набраць новых ваяроў у свае шэрагі. Масавае высяленне насельніцтва Закарпацця, якое атрымала ў гісторыкаў назву акцыі Вісла, выглядала наступным чынам. Жыхарам тэрыторый, якія падлягалі высяленню, дазвалялася браць з сабой не больш за 25 кілаграмаў рэчаў патрэбных у побыце, уключна з ежай, которая была неабходная на час дарогі, асноўныя земляробчыя прылады і хатнюю жывёлу. Да зборных пунктаў яны павінны былі дабірацца самі. У сярэднім гэтая была адлегласць каля 40 кіламетраў, часам дасягала 70 кіламетраў. На зборных пунктах усе прыбылыя ацэньваліся спецыяльнымі камісіямі паводле таго, наколькі яны небяспечныя былі для тагачаснай польскай улады. Ім надавалася асобная катэгорыя, і потым наступала перапраўка, транспарт іх у глыб Польшчы. Часам людзі чакалі па некалькі месяцаў і апыналіся на тых тэрыторыях, якія я называла. Прычым там таксама былі свае правілы. Напрыклад, у некаторых мясцовасцях былі вельмі канкрэтныя прадпісанні. Не сяліць у адной вёсцы больш за 3, 4 альбо 5, напрыклад, сем'яў з гэтых тэрыторый. Это накладала таксама пэўнае абмежаванне да таго, каб чалавек мог займацца гаспадарчай дзейнасцю, займаць нейкія пасады. Калі хтосьці адмаўляўся перасяляцца, паводле афіцыйных дакументаў ён быў папярэджаны, што ён будзе трактаваны як прадстаўнік бандыцкай арганізацыі украінскіх нацыяналістаў і падпадаў пад адпаведныя пакаранні. Калі нехта вяртаўся пасля высялення на гэтую тэрыторыю, ён падлягаў паўторнаму перасяленню. А было такое, што людзі вярталіся па 2 і па 3 разы. Афіцыйна гэта лічыцца, што гэта пачалося 28 красавіка 1947 года, і на сённяшні дзень гэта адна з самых ключавых дат у гісторыі лемкаў. І менавіта памяць і вопыт, які давялося перажыць тым лемкам, которые сёння жывуць у глыбіні Польшчы, менавіта гэта не мова, не прыналежнасць рэлігійная, нават не паходжанне, а менавіта памяць пра трагедыю пад назвай акцыя Вісла на сённяшні дзень з'яўляецца галоўным кансалідуючым чыннікам для прадстаўнікоў лемкаўскай этнічнай меншасці у Польшчы. Асобнай часткай, не звязанай з украінскім народам, лемкі сябе лічаць у тым ліку таму, што, будучы грэка-каталікамі, яны, апынуўшыся, напрыклад, у складзе Украіны, былі масава
ужо пераведзены вельмі часта гвалтам на праваслаўе. Пасля таго, як адбылася акцыя Вісла, грэка-каталіцкія святыні, вось менавіта тыя, которые мы бачым у фільме «Холодная вайна», былі знішчаны вельмі часта прадстаўнікамі каталіцкага насельніцтва гэтых тэрыторый. Усё гэта тлумачыць, чаму лемкі на сённяшні дзень пазіцыянуюць сябе асобна ад палякаў і асобна ад украінцаў, нягледзячы на тое, што яны гэтаксама, як і украінцы, усходнія славяне. І вяртаючыся зноўку да статусу русінскай, на сённяшні дзень ужо мы можам вярнуцца таксама мовы. Яшчэ апрача таго, каб лічыць гэта самастойнай мовай альбо мовай меншасці, у дадзеным выпадку этнічнай меншасці, гэта яшчэ адзін варыянт лічыць русінскую мову дыялектам. Гэты погляд прымаецца дастаткова катэгарычна украінскімі мовазнаўцамі. Тут таксама важную ролю граюць палітычныя, эканамічныя матывы. І вяртаючыся да вызначэння статусу русінскай мовы. Я ўжо казала пра тое, што гэта можна лічыць асобнай мовай, можна лічыць мовай этнічнай меншасці, як гэта адбываецца ў Польшчы, Славакіі, Венгрыі і Сербіі, Харватыі. Яшчэ адзін погляд – гэта тое, што гэта дыялект і не самастойная мова. Гэтага погляду дастаткова катэгарычна трымаюцца украінскія лінгвісты, і вядома, што асноўная прычына спрэчак тут заключаецца ў тым, што дакладных раз заўсёды дадзеных крытэрыяў вызначэння гэта мова ці дыялект на сённяшні дзень проста няма. Я б хацела ў дадзеным выпадку узгадаць словы польскага прафесара Януша Рыгера, аднаго з самых аўтарытэтных польскіх лінгвістаў, якога ні ў якім разе нельга падазраваць у пафаснасці альбо у прыналежнасці да нейкага палітычнага, эканамічнага лагеру, супольнасці і гэтак далей. Ён адзін з асноўных даследчыкаў гаворак на памежжы Польшчы і Украіны. У 1995 годзе выходзіць яго кніжка «Лемкаўская лексіка і анамастыка», у якой ва ўступе Януш Рыгер піша вельмі проста і вельмі важна. Моўны факт – гэта адно. І, адпаведна, дазволю сабе скаментаваць спрэчкі мова ці дыялект, кіруючыся толькі лінгвістычнымі крытэрыямі. Гэта адно. А адчуванне этнічнай, саслоўнай ці нацыянальнай прыналежнасці – гэта зусім іншае. Гэта была трэцяя версія, чым жа ж лічыць русінскую мову. Мовай этнічнай меншасці ці дыялектам. І яшчэ адзін выключна лінгвістычны погляд на тое, чым з'яўляецца русінская мова, быў выказаны і дыхтоўна абгрунтаваны ў свой час даследчыкам, які сёння з'яўляецца выкладчыкам Тартускага універсітэту ў Эстоніі, Александрам Дмітрыевічам Дулічэнкам, які, дарэчы, сваю доктарскую дысертацыю ў 1980 годзе абараняў у Мінску. Гэта канцэпцыя славянскіх мікрамоў, да якіх у прыватнасці Александр Дулічэнка залічае русінскую мову ў тым выглядзе, у якім яна функцыянуе на тэрыторыі сённяшніх Сербіі і Харватыі. Як можна ацэньваць, што такое славянская мікрамова? Яна базуецца на дыялектах ці на перыферыйных гаворках пэўнага моўнага масіву альбо на астраўным дыялекце. То бок, астраўны дыялект атрымліваецца гэта якраз такі русінская мова у Сербіі і Харватыі, дзе яна знаходзіцца ў атачэнні не самых блізкароднасных моў, дакладна сербскай і харвацкай. Альбо на перыферыі, як гэта адбываецца з яшчэ адной разнавіднасцю русінскай мовы, гэта карпата-русінская мова, вось менавіта ў тым выглядзе, якім яна функцыянуе ва ўкраіне ў Закарпатскай вобласці. Таму што нагадваю, што лемкаўская гэта тэрмін, который ўжываецца толькі ў Польшчы. Па-другое, славянская мікрамова мае сваё пісьменства і пісьмовыя практыкі. Безумоўна, у залежнасці ад абставінаў гэта могуць быць вялікія корпусы тэкстаў, альбо могуць быць невялікія творы, альбо нават проста элементы ў пэўных тэкстах. У большай ці меншай ступені славянская мікрамова будзе нарматывізаваная і кадыфікаваная, і, як я ўжо казала, з першай паловы 20-го стагоддзя у русінскай мове на Балканах кадыфікацыя прынятая, кадыфікацыя функцыянуе, развіваецца, і яе ўсе прытрымліваюцца. І яшчэ адзін крытэр – гэта мікрамова павінна ўжывацца ў тых жа самых сферах, што і літаратурная мова, хаця, канешне, это будзе ўжыванне абмежаванае, і заўсёды побач з нацыянальнай мовай дадзенай дзяржавы, роднаснай ці няроднаснай. У выпадку з роднаснай гэта будзе карпата-русінская мова на Украіне, у выпадку з няроднаснай гэта, канешне, будзе русінская ў Сербіі і Харватыі. Чым жа адрозніваецца лемкаўская мова ад іншых усходнеславянскіх моў, а ў прыватнасці украінскай, рускай ці беларускай, што там падобнага, чым яна адрозніваецца, альбо чым яна падобная да польскай мовы. Самая такая, хіба што славістычная адметнасць, на якую звяртаюць заўсёды ўвагу, гэта спалучэнні оло, оро і эре, там, дзе у нас будзе ало, аро і, напрыклад, эра. А менавіта, калі мы кажам па-беларуску салома, то па-лемкаўску гэта будзе солома, а па-польску слома. Мароз – это лемкаўскі мороз і польскі мрус. Калі па-беларуску мы кажам карова, то лемкі кажуць корова і палякі крова. Бераг беларускі – гэта лемкаўскі берег і бжэк польскі. Як можна ўжо
было пачуць у слове берег, у лемкаўскай мове будзе фрыкатыўнае, такое роднае нам г, у прыватнасці ў словах голас, а па-лемкаўску гэта будзе голос, голод і, напрыклад, у сярэдзіне слова гэта будзе тогды, нават лепш, таму што у лемкаўскай мове, у тым выглядзе, у якім яна функцыянуе на сваёй спрадвечнай тэрыторыі, фіксаваны націск, які падае наперад апошні склад, падобна да польскай мовы, і, напрыклад, будзе сціна, голова і дэрэва. Вельмі спецыфічна, хаця для палякаў абсалютна зразумела і блізка, вымаўляюцца мяккія с, з і цю. Яны вымаўляюцца, як па-польску, вельмі мякка, щ, ж і чу. І будзе лемкаўскае щіно, гэта наша сена, і польскае щано. Жіле, наше зелле і польскае зеле. І вельмі цікавай адметнасцю, якую можна пачуць, калі, напрыклад, мы чуем, як хтосьці размаўляе па-лемкаўску, альбо калі мы слухаем лемкаўскае радыё, пра якое я таксама яшчэ скажу, гэта перастаноўка у такіх складах, як ры і лы, гукаў так, што атрымліваецца ыр і ыл. Напрыклад, наша крыніца, беларуская і, напрыклад, украінская, гэта лемкаўская кырніца. Беларускае слова дровы, альбо, напрыклад, больш блізкае слова дрывотня, па-лемкаўску гэта дырва, блыха былха і, напрыклад, сляза гэта сылза. Хаця, безумоўна, канешне, чым бліжэй да арэалу распаўсюджання украінскай мовы, там магчымыя, канешне, такія больш украінскія варыянты. Лемкаўская лексіка, яна можа быць вельмі прыцягальнай і цікавай для носьбітаў славянскіх і ў прыватнасці ўсходнеславянскіх моў, таму што чытанне лемкаўскага тэксту у пэўны момант можа ператварыцца ў адгадванне загадак. Напрыклад, што такое лемкаўскі выгляд, гэта акно ў хаце, якая, дарэчы, сама будзе называцца хыжа. Комін, як і ў беларускай, як і ў польскай мове, гэта дымаход. Дахівка. Дахівкай можна пакрыць дах, і гэта будзе руская черепіца і, напрыклад, польская дахувка і беларуская дахоўка. Слова лемкаўская студня беларусам зразумела без перакладаў. Обрус без перакладу зразумелы палякам, а беларусам дастаткова проста сказаць абрус, і ўсё стане на сваё месца. Падобна да польскага слова кшак, которое абазначае куст, па-лемкаўску гэта будзе кряк, пляц. І ў беларускай, і ў польскай мове гэта плошча, пляц. Ровер, тое, на чым можна ездзіць паўсюль, дзе нельга ездзіць на машыне. Пывніца, гэта, безумоўна, падобна да польскай півніцы, гэта падвал. Топір, гэта сякера альбо сякера. Лемкаўская руханка – гэта элемент здаровага ладу жыцця і нішто іншае, як спорт. Ад дзеяслова, вядомага ў беларускай мове як рухацца, альбо ў польскай мове рушачще. У кожнай гаспадыні ёсць жылыско, якое нішто іншае, як польскае жалязко, альбо беларускі прас. І падобнае паводле сваёй унутранай формы слова палюнка будзе абазначаць гарэлку. Польскае слова гожаўка. Лемкаўская граматыка будзе цікавая і тым, хто з польскай мовай не знаёмы, і з тым, як там утвараюцца формы дзеясловаў, і тым, хто з гэтай тэндэнцыяй знаёмы, таму што у формах дзеясловаў будучага і мінулага часу у лемкаўскай мовы ёсць прыкметы, якія нас адсылаюць і да польскай, і да, напрыклад, украінскай ці беларускай мовы. А менавіта, калі мы ўтвараем складаны будучы час ад нейкага лемкаўскага дзеяслова, мы, безумоўна, карыстаемся дапаможным дзеясловам у форме буду, будеш, будзе, будеме, будзеце і будут, але тут выглядае так. Па-польску мы можам сказаць «я буду пісаць» і сказаць «я бэнdę пісаў», альбо, калі гэта кажа пра сябе жанчына, «я бэнdę пісała». Па-лемкаўску гэта таксама магчыма, але толькі ў адзіночным ліку. То бок, я буду пысаў і буду пысала. Ты будеш пысаў і будеш пысала. Ён будзе пысаў, яна будзе пісала, яно будзе пысало. І вось гэтае «л» тут застаецца падобна да польскай мовы. У множным ліку такога ўжо не адбываецца, як у польскай, калі мы адрозніваем, ці ў групу выканаўцаў дзеяння ўваходзяць мужчыны ці не. У лемкаўскай мове ўсё будзе ўтварацца з выкарыстаннем інфінітыву. А менавіта будеме писати, будете писати і будуть писати. Ніяких «л» тут не з'являецца. Што адбываецца ў мінулым часе? Калі мы з вами зазірнём у граматыку лемкаўскай мовы, якая, дарэчы, была выдадзеная ў 2002 годзе ў Катавіцах, а Катавіцы як нельга больш знаходзяцца ў Сілезіі, і не дзіўна, што на той тэрыторыі, на якую перасялялі лемкаў, менавіта граматыка і з'яўляецца, дык вось там будзе указана, што з аднаго боку можна ўтвараць мінулы час, ужываючы
асабовы займеннік, я, ты, ён, яна і гэтак далей, і просто форму на L. То бок, можна сказаць, я пысаў і я пысала. Ты пысаў, ты пысала і гэтак далей, мы пысалы і гэтак далей. Альбо, і гэта нават сустракаецца часцей, раяць асабовы займеннік, падобна да польскай мовы, не ўжываць, замест гэтага пасля формы на L дзеяслова ужываць спрошчаную трошку зрэдукаваную форму дзеяслова быць у цяперашнім часе. І тады гэта становіцца вельмі падобным да польскай. І атрымліваецца пысаў ем і пысала ем, которая пераўтвараецца ў пысалам, як польская пісаўем і пісаўам у форме я. Адпаведна, пысаў ес і пысала, пысалас, гэта адпаведнікі польскага ты пісаўеш і ты пісаўаш. У множным ліку адрознення на мужчынскія і жаночыя формы няма, падобна як у польскай мове, затое можна з такім жа самым поспехам выкарыстоўваць вось гэтыя самыя формы дзеяслова быць. Пысалысме і пысалысте, гэта адпаведна мы пысалысме і вы пысалысте, ну а яны, оны пысалы. Шмат чаго пагражае. Прагнозы наконт лёсу і развіцця лемкаўскай мовы рабіць дастаткова цяжка. Нягледзячы на тое, што ЮНЕСКА ўсёй русінскай мове надала статус уразлівай мовы, гэта, шчыра кажучы, пераносіць гэты статус на лемкаўскую, гэта будзе вельмі няправільна. Таму што уразлівая мова гэта ўсё ж такі не мова ў небяспецы, і шмат аптымізму ў дадзеным выпадку надае стабільная і спрыяльная сітуацыя, у якой апынулася русінская мова на Балканах, пра што я ўжо узгадвала. Калі казаць пра лемкаўскую мову і пра яе стан у сённяшняй Польшчы, ўсё не настолькі аптымістычна, хаця, безумоўна, канешне, нагодаў для залішняга песімізму няма. Але тым не менш, калі паводле перапісу 2011 году толькі 10 531 асоба называе сябе лемкамі, гэта вельмі невялікая колькасць, як на амаль 40-мільённую Польшчу. І сярод гэтых 10 531 чалавека толькі 6279 называюць лемкаўскую сваёй роднай мовай. Гэта, безумоўна, мала. Гэта, безумоўна, ускладняецца яшчэ і тым, што прадстаўнікі лемкаў на сённяшні дзень гэта вельмі нядаўныя перасяленцы, гэта дэ-факта немагчымасць размаўляць на гэтай мове з суседзямі. Я ўжо ўзгадывала пра тое, што не больш за 5 русінскіх сем'яў, і 5 гэта яшчэ была вельмі добрая лічба, сяліліся ў адной вёсцы. Адпаведна, гэта неверагодная асіміляцыя і колькасць мяшаных сем'яў, польска-лемкаўскіх альбо з прадстаўнікамі іншых нацыянальнасцяў, яна, безумоўна, велізарная. Гэта, дарэчы, вельмі выразна відаць па тым, колькі лемкаў на сённяшні дзень налічваецца. Паводле афіцыйных перапісаў насельніцтва ў розных краінах іх налічваецца каля 55 тысячаў. Калі браць дадзеныя, которые падаюць лемкаўскія грамадскія пазадзяржаўныя, напрыклад, арганізацыі па ўсім свеце, а я ўжо казала, што гэта не толькі Еўропа, гэта не толькі Балканы, але гэта яшчэ і ЗША і Канада, то там дадзеныя будуць каля 1,5 мільёнаў, што, безумоўна, прымушае ставіць гэтыя лічбы пад сумнеў. І зноў-такі, я казала пра тое, што для вялікай колькасці русінаў, а іх канкрэтнай часткі лемкаў кансалідуючым чыннікам з'яўляецца вопыт акцыі Вісла, для іншых гэтыя крытэрыі вельмі часта вельмі размытыя. Таму падлікі тут вельмі і вельмі няпростыя. Але, тым не менш, статус мовы этнічнай меншасці, які нададзены лемкаўскай мове ў Польшчы, усё ж такі дае пэўныя магчымасці, якімі лемкі актыўна карыстаюцца, нават нягледзячы на сваю невялікую колькасць. Бадай самае важнае, што можна сказаць пра актыўнасць лемкаў у Польшчы, гэта фестываль Лемківска Ватра, якая адбываецца ажно з 1982 году у Ждыні. Гэта невялікая мясцовасць у Польшчы, в раёне Карпат. Яна адбываецца там з 1982 году і заўсёды гэта 3 дні напрыканцы ліпеня. Ватра гэта па-лемкаўску вогнішча. Існуе такі неафіцыйны дэвіз гэтага фестывалю, на які прыязджаюць прадстаўнікі музычных суполак, прыязджаюць якраз такі лемкі і русіны шырэй з усіх краін, у якіх яны жывуць. Там рэгулярна бываюць украінскія русіны, сербскія, харвацкія, там прыязджаюць русіны з ЗША і Канады, безумоўна, польскія, славацкія, венгерскія. Там прыязджаюць музыкі, граюць не толькі фальклор, але і лемкаўскі рок, і лемкаўскую папулярную музыку, лемкаўскі джаз. Адзін з, дарэчы, з самых яскравых прадстаўнікоў лемкаўскай музыкі гэта Ігар Хэрбут, который у Польшчы заснаваў гурт Лем Он.
То бок, па сутнасці, не слова «лемон», а толькі «лем-он», якое якраз такі сімвалізуе вось гэта рэвіталізацыю, аднаўлення і адраджэння лемкаўскай культуры. Туды прыязджаюць таксама, безумоўна, прадстаўнікі традыцыйных русінскіх рамёстваў, ёсць асобная праграма для дзяцей, і лозунгам неафіцыйным гэтага фестывалю з'яўляецца тое, што ватра альбо вогнішча павінна быць распаленае ў ліпені аднаго году і гарэць да ліпеня наступнага году. І вось такім чынам ажыццяўляецца пераемнасць традыцый паміж лемкамі з усяго свету. Абсалютна афіцыйна ў Польшчы існуе лемкаўскае радыё, radiolemko.pl. У першую чаргу гэта, канечне, трансляцыі лемкаўскай і украінскай, і таксама часткова польскай музыкі. Вялікая колькасць інтэрнэт-парталаў, у прыватнасці Lemkoland, дзе можна навучыцца чытаць па-лемкаўску. Вельмі прыязная прылада для дзяцей, которые хочуць навучыцца чытаць альбо паслухаць казку на дабранач. Безумоўна, лемкаўская мова прысутнічае на указальніках вуліц у польскім Падкарпатці, на указальніках пры ўездзе ў населеныя пункты. Ёсць лемкаўская перыёдыка і гэтак далей. Такім чынам, можна сказаць, што вельмі важна для таго, каб лемкаўская культура і лемкаўская мова развіваліся, кадыфікаваліся і прымаліся ўсё большай колькасцю лемкаў у Польшчы. Вельмі важную ролю для гэтага граюць даследаванні, которые праводзяцца на ўзроўні вышэйшай школы у Польшчы. У прыватнасці, як я ўжо ўзгадвала, кракаўскім педагагічным універсітэце даследуецца лемкаўская літаратура, а таксама на базе Варшаўскага універсітэта і таксама універсітэту ў Кракаве, педагагічнага універсітэту ў Кракаве ажыццяўляюцца, рэалізуюцца гранты, якія займаюцца непасрэдна мовамі, якія знаходзяцца пад пагрозай вымірання, што, безумоўна, толькі на карысць самім лемкам і лемкаўскай мове. Напрыканцы, я думаю, варта сказаць, што на фоне іншых моў этнічных меншасцяў альбо рэгіянальных моў у Польшчы лемкаўскую вылучае вялікая ўвага да таго, каб ствараць пэўныя навучальныя матэрыялы альбо забаўляльныя праграмы, парталы для менавіта лемкаўскіх дзяцей. І тут, мне здаецца, вельмі да месца будуць словы Пётра Муранкі, аднаго на сённяшні дзень з самых актыўных лемкаўскіх літаратараў, царкоўных і грамадскіх дзеячоў, які таксама з'яўляецца журналістам, які нядаўна звярнуўся да лемкаўскіх дзяцей вось такімі словамі. Я неаднойчы ўслухоўваўся, як размаўляюць паміж сабой горы Бескіды, якія здавён падпіраюць неба на нашай айчыне. Мне здавалася, што я навучыўся разумець шум дрэваў і струменяў, і я быў шчаслівы. Такія цуды могуць здарыцца і з вамі, дзеці. Толькі трэба моцна, вельмі моцна любіць сваю зямлю. І яшчэ адно. Абавязкова навучыцеся лемкаўскаму алфавіту, нашай багатай і прыгожай мове. Інакш вас проста не зразумеюць нашыя горы.